Часціна трэцяя. Нечаканы саюзнік. Раздзел 32. Званок. Усё складвалася проста цудоўна. Паслязаўтра тата ад'язджае ў экспедыцыю. Ён патэлефанаваў у архіўны музей, дамовіўся з загадчыкам. Той запэўніў, што Аксана можа прыйсці ў любы час. Ён падрыхтуе для яе ўсе неабходныя паперы і экспанаты. Але галоўнае, у паплавы адпускаюць Кацю. Праўда, ненадоўга. У ліпені яны ўсёй сям'ёй збіраюцца ў Егіпет, у турыстычнае падарожжа. Але да ліпеня яшчэ далёка. І Каця гэты час можа пабыць у вёсцы разам з Аксанаю. Вось здорава! Добра было нават тое, хоць Аксане сорамна было прызнацца ў гэтым, што Каця нечакана захварэла. У такую цеплыню ёй аблажыла горла. Яна сядзела дома, піла розныя лекі і адвар з маліны. Пакуль яна выздаравее, Аксана акурат паспее схадзіць у архіў. Таму дзяўчынка так легкадумна аднеслася да тэлефоннай размовы з Міхалам, у якой ён папярэджваў пра геолагаў. Яшчэ чаго, будзе яна баяцца. Геолагі далёка. Талер, аднак, дома больш не трымала, пакінула ў Каці. Бацька пакрысе рыхтаваўся да экспедыцыі, ён адпусціў бараду. Барадатаму чалавеку менш дакучаюць камары, і каб потым не траціць час на галенне. Заплечнік, што стаяў у пярэдняй, з кожным днём усё больш распухаў. Адзін выгляд яго, пацёртага, паношанага, вылінялага на сонцы ў чорных плямах прапалін, будзіў уяўленні пра лес і чыстае поле, рэчку, палатку, начное вогнішча, узыходы і заходы сонца. Аксана была ўдзячная бацьку. У гэтыя апошнія дні ён не чытаў натацый, як паводзіць сябе ў паплавах, і ні разу не спытаўся, як ідуць справы з пошукам скарбу. Але Аксана яшчэ не ведала. Дзякуючы бацьку, яны, шукальнікі скарбу, набылі сабе моцнага саюзніка. Неяк, калі яна гуляла ў Каці, бацька набраў нумар тэлефона свайго старога сябра, настаўніка гісторыі Барыса Рыгоравіча. «Вось добра, што застаў цябе», – сказаў бацька. «Барыс Рыгоравіч, у мяне дзве просьбы, лёгкая і цяжкая. З якой пачынаць?» «Давай з цяжкай», – засмяяўся Барыс Рыгоравіч. «Дзе ты сабраўся адпачываць улетку?» «На Гаваях. А калі сур'ёзна, з маімі сродкамі давядзецца гэтае лета праседзець у горадзе. У лепшым выпадку выберуся на Мінскае мора ці ў Дразды. А помніш, раней ты ці не кожнае лета ездзіў у паплавы?» «Даўно тое было. Малады быў, лёгкі на зборы». «А ты вазьмі ды і ўспомні маладосць», – параіў бацька. «Не хочаш пажыць у паплавах, хоць месяц?» Неяк не думаў пра гэта. «А ты падумай, мясціны там цудоўныя. Людзей тамтыйшых ты ведаеш, і яны цябе. Зняў бы паўхаты ў якой-небудзь бабулі. Вялікіх грошай на гэта не трэба. У Мінску больш растраціш. Сям'і ў цябе няма, лецішча таксама, а там лавіў бы рыбу, піў сырадой, прачынаўся з пеўнямі». «А што? Трэба падумаць», – загарыўся Барыс Рыгоравіч. «Ты так распісваеш». «Я чаму, Барыс Рыгоравіч, распісваю? Дачка там будзе, у бабулі. Ты ведаеш Аксану. Яна табе куды хочаш улезе». Але, на маё шчасце, яна раптам зацікавілася гісторыяй з талерамі. Помніш? Пра скарб французскага афіцэра. «Як не помніць? Сам шукаў колісь. А толькі пустое гэта. Трэба сабраць разам 3 манеты і копію бяросты. А гэта немагчыма». «Ведаю», – сказаў бацька. «Але раз яны цікавяцца, на здароўе. Яны – гэта Аксана і яшчэ 3 мясцовыя хлопчыкі. Чым у якую шкоду лезці, хай шукаюць, цікавяцца гісторыяй. Дык вось, прашу цябе, едзь,
Пажыві які месяц у паплавах, паглядзі Аксану, паможаш ім, падкажаш. Больш за цябе пра гэтую гісторыю ніхто не ведае. Падумаю, паўтарыў Барыс Рыгоравіч. А якая другая, лёгкая просьба? Ты некалі сябраваў з загадчыкам архіўнага музея. Ці не можна папрасіць яго памагчы Аксане? Яна хоча там паглядзець розныя дакументы, копіі. Я, праўда, сам нядаўна званіў яму, але перастрахавацца ніколі не лішне. Барыс Рыгоравіч раптам перабіў суха. Гэта лёгкая просьба, на жаль, цяжэйшая за першую. Мы не сябруем ужо гадоў 15. У мяне не можа быць нічога агульнага з чалавекам, які працуе загадчыкам у архіўным музеі і разам з тым не любіць беларускай гісторыі, не прызнае самабытнасці яе, дазваляе сабе насмешкі з беларускай мовы, называючы яе скверным дыялектам. Вось як, разгубіўся бацька. Я не ведаў, прабач. А ў паплавы паеду, сказаў Барыс Рыгоравіч, і буду памагаць Аксане з яе сябрамі, чым змагу. Абяцаю. Надышоў дзень развітвацца з бацькам. Дадому пад'ехаў старэнькі пашарпаны Рафік, у якім сядзелі вясёлыя, барадатыя, як і бацька, людзі, з такімі ж вялізнымі, выцвелымі на сонцы заплечнікамі. Аксана з бацькам яшчэ раз праверыла, ці адключаны халадзільнік, тэлевізар, ці не гарыць дзе святло, не капае з кранаў вада. Па дарозе Аксану адвезлі да Каці. Цяпер яна пажыве тут, пакуль сяброўка паправіцца. Вось табе тэлефон, сказаў бацька на развітанне і працягнуў Аксане лісток з нататніка. Калі штосьці здарыцца, пазвані гэтаму чалавеку. А хто гэта? Сакрэт, усміхнуўся бацька. Ты проста набярэш нумар і скажаш: Аксана. Раздзел 33. У Каці. Табе не расказваў тата, як да яго патрапіў талер? Не, адказала Каця. Я і не пыталася. Ён апошнімі днямі позна прыязджае дамоў. У іх у фірме нейкія непрыемнасці. Каця, прыгожанькая і смешная, падобная на ляльку, з абвязаным тоўстай хусткаю горлам, ляжыць на канапе пад пледам. Побач столік з лекамі і табурэт, на якім свеціцца экранам маленькі пераносны камп'ютар. Дзяўчынкі да болю ў вачах нагуляліся ў розныя камп'ютарныя гульні. Надакучала глядзець мультфільмы па відэамагнітафоне. «Давай выключым усё», – прапанавала Аксана, – «і запалім лямпу». Так і зрабілі. За акном шэрань змяркання. Пахмурна, дажджліва, а ў пакоі утульна свеціцца лямпа-начнік. Калі паварушыцца, па кутках і на столі таксама варушацца цені. Дзяўчынкі адны. Толькі раз за вечар у пакой зазірнула Каціна матуля, зусім маладая, як старшакласніца. Яна была з завітымі мокрымі валасамі і трымала перад сабою растапыраныя пальцы, сушыла лак на пазногцях. «А, гуляеце?» – толькі спытала яна. «Ну, гуляйце». Яна выйшла і тады ўспомніла штось, вярнулася зноў. «Як ты сябе адчуваеш, Кацярына?» «Я зусім здаровая, мама». «Тэмпературу памерай». «Толькі што выцягнула градуснік 36,8». «Вось бачыш, яшчэ высокая, трэба ляжаць». Матуля выйшла, асцярожна локцем прычыніўшы дзверы. Каця чамусьці ўздыхнула. Аксана прысела да яе на канапу. Дзяўчынкі прытуліліся адна да адной і абедзве маўчалі. Аксана згадала тату. Дзе ён цяпер? Мусіць, яшчэ ў дарозе. Імчыцца недзе па цёмнай шашы Рафік, стукаюць у шкло кроплі дажджу. Потым яна падумала пра Кацю. Каця багатая, прыгожая, у яе ўсё ёсць. Бацькі нічога не шкадуюць для яе. Але ўсё адно яна часта бывае такая задумлівая, сумная. І дзіўна,
Аксана ніколі не зайздросціла яе багаццю, ніколі нават у думках не хацела памяняцца з ёю месцамі. Аксана ўспомніла вечар у паплавах, калі бацька расказваў гісторыю параненага французскага афіцэра. Па ліліку родум, а Чэсь такімі дзіўнымі вачыма глядзеў на яе. А на другі дзень пачаставаў чмяліным мёдам. Не, усё гэта цікавей, неяк цяплей, жывей за самыя прыгожыя камп'ютарныя гульні. «Заўтра я вылечуся», – сказала Каця, нібы угадаўшы яе думкі. «І тата ўрэшце адвязе нас да тваёй бабулі. Хутчэй бы». «Не», – спалохалася Аксана. «Заўтра ты, калі ласка, яшчэ не вылечвайся. Я ж нічога не паспела, так і не схадзіла ў архіў. Пахварэеш яшчэ дзянёк?» «Добра», – пакорліва згадзілася Каця. У пярэдняй пачуліся галасы. Неўзабаве ў пакой заглянуў Кацін тата. Сёння ён вярнуўся рана і быў вясёлы. Відаць, справы ў фірме пайшлі на лад. Высокі, маладжавы не па гадах, з бародкаю. Бародку ён адпускаў не для зручнасці паходнага жыцця, як Аксанін бацька, а для прыгажосці. «Не спіце яшчэ?» – весела паціраючы рукі, сказаў ён. «А чаму гэта толькі лямпа ў вас? А відзік чаму не глядзіце? А ў камп'ютар чаму не гуляеце?» І, не чакаючы адказу, прысеў на канапу, паклаў дачцэ на лоб далонь. «Як ты?» «Зусім здаровая». Аксана знайшла пад пледам Каціну нагу і сціснула яе. Але сяброўка нічога не зразумела. «Дык што, заўтра можна весці вас? Я якраз вольны да абеду, паспею адвезці і вярнуцца». «Не, Ігар Валянцінавіч», – запярэчыла Аксана. «Каця яшчэ слабая, хай паляжыць дзянёк». І, карыстаючыся яго добрым настроем, папрасіла. «Ігар Валянцінавіч, раскажыце, як да вас патрапіў талер, той, што вы Каці падаравалі?» «А, талер!» – Ігар Валянцінавіч наморшчыў лоб. «Гэты талер яшчэ з вайны. Застаўся пасля майго таты, а Кацінага, значыць, дзеда». «Чаму ты раней не казаў нічога?» – спытала Каця. Раней? Ці зразумела б ты? Ды і я сам наўрад ці змог бы расказаць як след. Няпрытна мне это было такое расказваць. Гэта магло б табе пашкодзіць. Справа ў тым, што дзед у час вайны жыў у акупаваным немцамі Мінску. А ўжо адно гэта ставілася тады ў віну чалавеку. Пасля вайны яго арыштавалі як ворага народа, і ён загінуў у лагерах. І хоць пры Хрушчове яго цалкам рэабілітавалі, усё адно пляма сям'і ворага народа. «А як да яго патрапіў талер?» – нецярпліва спытала Аксана. Бацька працаваў у архіўным музеі і кратком выносіў адтуль усё, што мог, каб не дасталося немцам. Маці расказвала, пры вобыску ў нашай кватэры знайшлі многа каштоўных гістарычных дакументаў і экспанатаў. А гэты талер нейкім цудам захаваўся. «Значыць, ён сапраўдны», – прамовіла Аксана. «Адзін з тых трох». Ігар Валянцінавіч паглядзеў на яе, потым на Кацю. «Так, адзін з тых трох», – пацвердзіў ён. «Вас, бачу, зацікавіла гісторыя французскага афіцэра? Бяроста, скарб і таму падобнае. Дык ведаеце, дзяўчаткі, гэта лухта. З гэтай гісторыяй разбіраліся вучоныя, цэлыя экспедыцыі пошукавыя ладзілі, не знайшлі». Раздзел 34. Старонка з дзённіка. Каця глядзела ў адну кропку. «Тата, а раскажы яшчэ пра дзеда», – ціха папрасіла яна. «А што я сам помню? Я ні разу не бачыў свайго бацьку. Калі яго арыштавалі, маці была цяжарная мною. Адзінае, што засталося. Ды я зараз вам прынясу». Ігар Валянцінавіч выйшаў і вярнуўся, трымаючы ў руцэ невялікую картонную скрыначку. «Вось», ён паставіў скрыначку на канапу каля Каці. «Паглядзіце, толькі асцярожна, паперы старыя,
яшчэ рассыплюцца ў руках. А я пайду. Трэба зрабіць колькі важных званкоў. Зверху ў скрыначцы ляжалі пісьмы у казённых, пажоўклых ад часу канвертах. Асобна шэрая паперка з адбітым на машынцы тэкстам, даведка аб рэабілітацыі. На самым дне фотакартка. Малады чалавек, зняты на ўвесь рост, у дыхтоўным плашчы, капелюшы, ссунутым на патыліцу. Твар адкрыты, смелы, толькі ў круглых, як у Каці, вачах штосьці сумнаватае. Аксана распраміла паперку, у якую была ўкладзена фотакартка. З другога боку паперка ўся была спісана драбнюткім размытым почыркам. І раптам слова «паплавы» кінулася ў вочы. І яшчэ ў адным месцы, і нейкія даты збоку на палях. «Каця, гэта ж дзённік!» – усклікнула Аксана. «Старонка з дзённіка!» Яна паднесла ліст бліжэй да лямпы. Амаль нічога не разабраць, акрамя асобных слоў. «Чытай, чытай хутчэй!» – прасіла Каця. «Так, 1 жніўня 43-го года. Крыху бульбы. Куды падзецца, хіба да Арыны ў паплавы? Ці прыме і як дабрацца?» Далей неразборліва. «А, вось, слухай. 3-9 месяц. Удалося талер. На выхадзе абшуквалі, цудам не папаўся. Заўтра паспрабую другі. 11-9 месяц. Архіў закрылі. Немцаў не да музеяў цяпер. Няма працы, голад. Паплавы?» «Далей». «Далей усё размыта», – сказала Аксана. «Толькі апошні радок. Фашысты лютуюць, учора расстралялі, хутчэй бы нашыя». «Ну, Каця, цяпер усё зразумела. 1 талер твой дзед вынес, другі не паспеў, музей закрылі». Аксана задумалася. «Арына з паплавоў. Міхал казаў, у паплавах жыве старая настаўніца Ірына, здаецца, Леанідаўна. Арына і Ірына адно імя?» Але Каця не слухала сяброўку. «Хутчэй бы нашыя», – паўтарала Каця апошнія словы дзённіка. «А нашыя прыйшлі і забралі». Раздзел 35. Загадчык архіўнага музея. Назаўтра зранку Аксана ўжо выходзіла з тралейбуса на прыпынку верхні горад. Пасля начнога дажджу распагоджвалася. Тратуар, часопісны кіёск на рагу, машыны, сцены і дахі дамоў – усё бачылася неяк ярка, кантрасна, бы глядзіш на гэта праз чыстае вымытае акно. Дзяўчынка лёгка адшукала ў дварах верхняга горада прыгожы, крыты чырвонай чарапіцай будынак архіўнага музея. Але галоўныя дзверы былі зачынены. Аксана абышла будынак, з другога боку убачыла яшчэ адны маленькія дзверы. Смела ўвайшла і апынулася ў светлым доўгім калідоры, заваленым пачкамі нейкай паперы. Стаяла цішыня, нікога нідзе не было. Лавіруючы між гэтых пачак, Аксана мінула калідор. Па лесвіцы паднялася наверх і тут, на першых жа дзвярах, убачыла шыльду «Загадчык». Аксана пастукала, адчыніла дзверы. У невялікім кабінеце стаяла шафа, стол, 3 крэслы. За сталом сядзеў маленькі сівенькі чалавек і штосьці пісаў, нязграбна, як робяць дзеці, водзячы ручкаю. Убачыўшы Аксану, чалавек паварушыўся, нібы хацеў прыпадняцца з ветлівасці, але затым чамусьці перадумаў. «А, вы, наверное, Аксана», – хутка сказаў ён і склаў свае тонкія бяскроўныя вусны ў нейкае падабенства усмешкі. «Да, мне звонили. Знаю и вашего отца, прекрасного археолога, и вашего учителя истории Бориса Григорьевича». Аксана, з малых гадоў прывучаная, дома з бацькам і з яго сябрамі яна размаўляла па-беларуску,
а ў школе і на вуліцы трэба было перабудоўвацца. Не здзівілася. Яна лёгка магла пераходзіць з аднае мовы на другую. «Я ведаю нават Кацю Аляшкевіч, вашую сяброўку», – нечакана дадаў загадчык. «Кацю? Адкуль?» «А я нядаўна выступаў у вашай школе, праўда, у старэйшых класах. І ў настаўніцкай выпадкова ўбачыў разгорнуты журнал вашага 5 А. Мяне адразу зацікавіла гэтае прозвішча – Аляшкевіч. Некалі да вайны ў архіве працаваў гісторык з такім прозвішчам. Пасля яго рэпрэсавалі. Гэта быў вядомы нумізмат. А я, прызнацца, таксама люблю збіраць розныя манеткі. Я спытаў у вашага завуча Андрэя Адамавіча, і мы разам высветлілі, што сапраўды Аляшкевіч – гэта дзед вашай сяброўкі Каці». Загадчык гаварыў і ўвесь час не спускаў з Аксаны вачэй. Было відаць, ён чакаў, калі дзяўчынка сама загаворыць пра Кацю, пра калекцыю манет. А адкрыта спытаць аб гэтым не адважваўся. Аксана, якой гэты загадчык з яго балбатлівасцю і усёведаннем чамусьці адразу не спадабаўся, маўчала. «Каго ж ён нагадвае мне?» – думала яна і ніяк не магла ўспомніць. «Паехаў бацька?» – спытаў загадчык. «Так, учора. І дзе вы цяпер?» «Адна жыву». «Не, у Каці», – вырашыла яна не хлусіць на гэты раз. «Ну што ж», – сказаў загадчык, – «вас, як я зразумеў, цікавіць гісторыя напалеонаўскіх скарбаў. А чаму цікавіць, калі не сакрэт?» «На лета нам далі заданне апісаць гісторыю якогось помніка. Я выбрала помнік у Паплавах. Там жыве моя бабуля». «Ага, ведаю і вашыя паплавы, і той помнік», – задумліва прамовіў загадчык. Тады, нязграбна вывернуўшы худую руку, неяк не ўзяў, а падшапіў са стала папку, падаў Аксане. «Тут вы знойдзеце ўсё пра ваш помнік, і нават больш. Вось толькі з сабою даць не магу. Сядайце, калі ласка, сюды, за шафу», – паказаў ён на другі край свайго шырокага стала. «Працуйце. Сшытак ручка ёсць?» «Ёсць». Аксана абмінула стол і тут за шафаю убачыла прыхінутую да сцяны мыліцу. «Сябра Барыса Рыгоравіча – інвалід з дзяцінства, яму цяжка хадзіць», – успомніла Аксана бацькавы словы. Яна дастала з пакета сшытак, ручку, з заміраннем сэрца разгарнула папку. Загадчык схіліўся над сваімі паперамі. «Калі што будзе незразумела, пытайце», – сказаў ён, не падымаючы галавы. Працяг будзе. Да сустрэчы!